Часи перунові, пайшоў Вітек на кірмаш выкупіць абновы. Меў намер ён там набыць, но на мёдагонку. А сусед яго Франук прадаваў там жонку. Жонка там у Франука не зусім старая. Кожна мацуе рука, кожны выглядае. Жонка скача ды пяе, нохі падымае. Глядзіць Вітек на яе, слёзы выцірае. Падышоў да Франука Вітек таргавацца, бочку мёду ды быка, ды давай мяняцца. Адказаў Франук яму, што цана прыймальна, і вянец жонцы надзеў, каб была прывабна. Ось прывёў на зарадку Вітек сваю жонку, вянцы па зарыцы вёў, як бы кароўку, і блішчэў яе венец, нібы ўночы зорка. Усе казалі: «Ой, хлапец, файная абноўка». У тым канцы на зарадцы, в часы пяруновы, пайшоў Вітек на кірмаш выкупіць абновы.